Так, на гэтай цудоўнай ноце мы можам Мы пачнем, аптымістычнай так. ноце мы можам пачынаць асноўную частку падкаста. Прывітанне усім, каму няма чым плаціць за кватэру, хто думае пра тое, як зрабіць дакументы, хто шукае працу, і ўсім астатнім гікам, у якіх хацеў сказаць Іх срака баліць. У якіх праблемы з грашамі, хацеў сказаць, але зразумеў, што зараз, блядь, няма чалавека, які б сказаў: «У мяне да халеры грошай». Вось першы гікаўскі, мяне клічуць Лёша, са мной яшчэ адзін Лёша і Вадзім. Мы тут размаўляем пра усяляка рознае, пра штучныя інтэлекты, гульні, фільмы, час ад часу серыялы, а яшчэ і не толькі. Сёння вось пра тое, як Microsoft будзе скарачаць людзей, будзем размаўляць. Вось, прывітанне. На частцы для усіх вітаю, на частцы для патрыёна не пра гікаўскі сёння не разу. Пачынаецца вельмі цікава. Скажу. Агулам смешненька атрымалася, мне здаецца. Мне Жыццёва. ўсё спадабалася. Жыццёва. Там бы пра жыццёвыя балячкі. Дарэчы, не толькі чалавечыя. Яшчэ і душэўныя. Ой, ну гэта заўсёды. Мне гук так скача, я аднаго з вас чую гучна, а другога ціха. Ну ж. Якога як? Я могу. Вось цябе вельмі гучна. Прабач. Выбачайся на камеру. Каго? Ты заўважыў, у яго ідэальна яшчэ дзвер ззадзе, і он нормально можа выбачыцца. Так. Хуйна. Жуйдала. Гікаўскі падкаст, класна пачалі. Не чакаў, не чакаў. Што ты п'еш, що за колу? Гэта кола з гэтага, з Лідла, фрівей кола, яна А, каштуе 40 господи, фу, блядь. 49 центаў за банку. Я іх просто набываю звычайна штук 25, просто закидываю ў лядоўню і п'ю тыпу 2 тыдні, заебок. Я ведаю яе, так, даволі прыкольная. Але гэта не зусім кола на смак, это штосьці колападобнае. Гэта як вось больш за ўсё мне нагадвае белаколу чамусьці. Асабліва вось гэта без цукара, а ёсць яшчэ з цукарам звычайная. Вось яна, ну, па смаку белакола. Бля, яшчэ скажу, Ты што яе п'еш? белакола не смачная па смаку. Ты яе п'еш і адчуваеш, што водкі не хапае ў ёй. Бля, белакола разъёб. Ніхто не кажа, што не. Ладно, мне больш пепсі падабаецца. Пепсі зеро ёб. Я не ведаю, я вось з тых людзей, якія зусім не бачаць адрозненняў паміж пепсі і колай. Бо не, Мне здаецца- незразумела смак, чаго яны маюць. Мне здаецца, што агулам пепсі ад колы нічым не адрозніваецца. Адрозніваецца. Тебе здаецца. Табе вельмі Я не моцна згодны. здаецца. Мы Я вось пратэстую. Как кажу, давайте зробім калі-небудзь, гэта не першая размова на гэты конт у нас у кампаніі, трэба зрабіць слепы тэст. Я ўпэўнены, што вы ўсе абасрэцеся, усе цалкам. Не, я рабіў. Я Бля, ведаю, я. Дядька, адзіны, хто з нас абасрэцца. Ладно, два. Два з трох. А ты пацягай свае штангі яшчэ, пацягай, пацягай. Только я цягаю. Нормально. Цягай, цягай, цягай. Добра. Будзеш потым кансультавацца. Якія свечкі набываць. Ну, Дыхаць за трэба здравие. правильно, блядь. Дыхаць, блин. Ты што там, нараджаеш? Ну, правильно будешь на у некаторых моментах. Так. Шо, давайте гэта, навіначкі у нас. У нас ёсць нейкія навінкі. Цудоўная навіна. Разорвала навіна Сука. не так давно, 2 дні толькі прайшло, яшчэ ні хера не уціхла наконт таго, што Sony нарэшце, можна сказать, нарэшце спыніць выпуск фізічных дыскаў для PlayStation са студзеня 2028 года. І гэта закране усе студыі PlayStation Studios, то бок ніякіх больш эксклюзівікаў на дысках мы не пабачым, значыць, мінус продаж дыскаў на куфары і ўсё вось гэтае. У крамах па-ранейшаму можна будет набыць гульні, але замест дыскаў унутры будуць прадавацца лічбавыя коды. Ты набываеш ключык, убіваеш яго на кансолечкі, табе даецца гульня. Потым не перапрадаць ніяк. Ніколі такога не было, і вось ізноў. І вось зноў. Ну, що сказаць, гэта мусіла Nintendo было паказвае. Nintendo паказвае дрэнны прыклад. Ну, Мусіла. Мусіла. Рана ці позна мусіла, таму што па іх афіцыйных дадзеных яны кажуць, што на дадзены момант у 2026 годзе 8 з 10 гульняў набываюць у лічбы, а у 2016, за 10 год до таго, паказчык быў толькі 3 з 10 гульняў набываліся у лічбах. Ну і агулам я б хацеў сказаць, што я таксама у 2016 набываў гульню на фізічных носьбітах, а зараз набываю ўсё ў лічбе, але ў маёй кансолі, вось яна там ззаду стаіць, там няма дыскаводу, таму у мяне не тое каб выбар ёсць. Мне падабаецца, як Лёша кажа: ну, 8 з 10, тыпу, ведаеш, 1/5 ад усіх продажаў на гэтым, на фізычным, гэта мала, бля, гэта дохуя. Ну, як табе сказаць? Як табе 1/5 частка, Есть дядька, есть гэта такое вельмі слово. шмат. Вадзім, есть такое слово, як мэтазгоднасць. Яны такі: ну і нахер, значит, трэба, будем это ж трэба усім заробак плаціць. Выпуск дыскаў шаішка не заменіш. Ну, плюс ты так кажаш, гэта ж фабрычная вытворчасць, табе трэба завод, які выпускае дыскі. А яны не будуць у малай колькасці, это трэба да хера штампаваць. Так, у цябе тыпу 80% рынка скарацілася, і людзі не набываюць столькі, а табе трымаць вытворчыя лініі, табе трымаць людзей, якіх трэба навучаць, табе трымаць там меры бяспекі, каб ніхто не загінуў на гэтым вытворчасці. Вось, тыпу, Не ведаю, пластик, вось, тыпу, ну, гэта даволі складана. Мне Бачна, што насамрэч Вадзім засмуціўся праз гэта. Не, мне на фізычнай копіі насамрэч насраць, бо мы жывем у свеце, дзе ў нікога няма сваёй маёмасці, увесь час трэба пераязджаць, яшчэ з сабой вазіць гэтыя фізычныя копіі, гэта я манаў. Я не ведаю зараз, як мне пераязджаць з вінілам, блядь. А калі б яшчэ да гэтага было некалькі десяткаў дыскаў, ну, вельмі засмучаныя будуць якія-небудзь, не ведаю, калекцыянеры, якія-небудзь Лёшы РГБ. Вось, якія не змогуць паставіць сабе на паліцу нейкі прыгожы дыск. Але і ў той жа час, ведаеш, фізычнай копіі, мне падаецца, таксама нешта давалі, бо, напрыклад, ты нават узгадай, кожны раз, калі мы заходзілі ў нейкі топа-цэнтрас, мы адразу ішлі да полак з картрыджамі, з дыскамі, глядзелі, што ёсць на Факт. картрыджах, на дысках. А памятаеце Вось, і мы тое клёвае адчуванне, калі табе дараць на днюху нейкай там картрыдж? Ты такі: Бля, мне так «Ай!» падарылі, мне так Баянету падарылі, так. І ты такі: Вось, і тыпу зразумела, што чалавек у той жа, ну, тыпу, гэта ж не толькі мы так робім, так шмат хто робіць, адразу ідзе глядзіць гэтыя ўсе дыскі, когда же зразумела, што чалавек не пойдзе і не набудзе гэты дыск ці картрыдж адразу, але гэта якая нейкая, ведаеш, рэклама, і калі цалкам пазбаўляцца яе, ну. Ну, Мне здаецца, што цалкам яны не пазбавяцца ад гэтага. Тут зразумела, што Ну, ёсць, склады запоўнены, конечно. Ёсць фабрыка у іх у аўстрыйскім горадзе Тальгау, і дзе на дадзены момант 50% усіх заказаў прыпадае на дыскі для PlayStation, але гэтая фабрыка чакае тое, што яны скарацяць гэтую вытворчасць до 10%, то бок каля 300 супрацоўнікаў яны мусяць прайсці перападрыхтоўку, ці яны будуць, некаторая колькасць, хутчэй за ўсё, она будзе зволеная, а завод пераключыцца зараз з выпуску аптычных дыскаў на выпуск мікралінзаў для аўтамабіляў і праектараў. Вось, а гэта яшчэ раз, гэты завод належыць Sony. То бок яны бы не сталі Нічога зараз сабе іх перакваліфікацыя. Яны бы просто не сталі зараз здымаць усе канвеерныя лініі, яны бы не сталі зараз, ну, тыпу, калі б у іх бы былі нейкія планы на тое, што фізічныя дыскі могуць застацца, хутчэй за ўсё, яны бы гэтыя, як мінімум, лініі, яны бы іх закансервавалі, а не цалкам іх змянілі. То бок тут ужо мэтанакіравана ідзе на тое, што, ну, як мінімум эксклюзівы Sony мы перастанем бачыць. Я іх да гэтых не бачу, блядь. Ну, так, насамрэч так. Эксклюзівы Sony бачу. Я не Калі шмат вы згубіў апошні з раз гэтага. набывалі гульні на фізічных носьбітах? Я адразу перайшоў на лічбу. Марыо Адзісею набываў. У Какой стыме ты вельмі там? цяжка, ведаеш, набыць сабе гульні на лічбавым носьбіце. Ой, ну, у сэнсе, на дысках там всякое такое. На Марыю фізічных. набываў яшчэ бля, я табе нават могу сказаць калі, у 22 год. Это ты для свіча ці для чаго, так? Так. Так. Ну, так это ж у вас свічы. А я про нормальную. Правильно. У мяне ўжо няма, я свой прадаў, калі што. Бо мне нахуй не трэба. Дарэчы, Але гэта, ж, так, это супала з навіной про Xbox, што яны будуць дазваляць ствараць лічбавыя копіі і прывязваць іх да свайго аккаунта. Яшчэ адных Nintendo навучыла, потому что Xbox зараз зрабілі геймс, як то е, Game Cartridge яна называлася, боже мой, я не памятаю. У іх таксама ёсць такая ж тэхналогія, калі ты можаш вось уставіць гэты фізічны картридж, ён з яго здыме ключ. Вось, і потым ты электронную версію можаш даць пагуляць каму-небудзь са сваіх сяброў. Прикольно. Это, ведаеце, это мем з коцікам, які глядзіць на гадзіннік, потым на цябе такі: пора. Час настаў. Всё так. Блин, мяне больш за ўсё Давайте разарвала. спачатку навіну зачытаем гэта. Пачакай, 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 пачакай. Мяне больш за ўсё з гэтай навіны аб тым, што скасоўваюць вытворчасць фізычных гэтых вось, мяне разарвала аб тым, што людзі пачалі: вось, нам гульні больш не будуць належаць, мы будзем браць іх у арэнду, тыпу, яны змогуць іх у любы момант адключаць, бо, тыпу, як нам без дыска гуляць потым? Я хочу нагадаць такую цудоўную гісторыю, як Канкорд, у якіх дыскі у людзей да сіх ляжаць, калі што, але гульні не існуе. Чакай, что за Конкорд? Я з Конкорда ведаю толькі самалёт. Ну вось. Расскажите Конкорд это для гульня. гікаў. Конкорд гэта гульня ад Sony, якая мусіла стаць новым овердрочам. Вось, яны яе прэзентавалі, яны ўклалі ў яе мільярды грашэй. Я нешта чуў, ну. Ну вось, у І выніку закрылі гульня яе выйшла, праз месяц. праіснавала тыдзень ці два, і ў выніку усе сервера яе закрылі. Які цудоўны менеджмент і планаванне. Так. Клас! Ніколі такога не было. І вось яно зноў. Каб Sony абасрались. Ну слухай, яны хаця б з Канкордам, яны тыя, хто гульню набыў, яны ім павернулі грошы за яе. Гэта не была гісторыя таго, За што фізычную копію. Канкорд закрылі і пасля гэтага сказалі: «Ідзіце нахер». Так Ну толькі так, Destiny могуць зрабіць. Так зрабілі з гэтым The Crew, ці як яго было. Так, ну слухай, нет, The Crew хотя бы хоць паіснаваў Ну, ён некаторы існаваў. час. Некаторы Даволі час ён доўга, існаваў, а так. пасля гэтага закрыўся і яго закрыліся, пасля гэтага яго сервера яшчэ некаторы час функцыянавалі, потым яны закрылі сервера, і ў выніку то зараз у Крю можна пагуляць, ёсць пірацкія сервера. Вау, прямо як у лінейку другую. Я, слухайте, а вось агулам, калі мы вось у гэта уткнуліся, раней же усе гульні, у іх не было вось гэтай тэмы з адным серваком, на якім гуляюць усе. Ну, тыпу, калі вы успомніце, тыпу, Квейка які-небудзь, Контрстрайках і так далее, і так далее, кожны чалавек просто запускаў свой міні-сервак, просто ствараў гульню. Ну, і это ж на яго локалька маглі была, локалка была. Так, але праз інтэрнэт гэта таксама працавала. Мне цікава просто, калі так атрымалася, што мы намертва прывязаныя да стваральнікаў гульні вось у плане создания. Калі карпорацыі зразумелі, што можна лутаць грошкі з Усяго, што толькі магчыма. Ну, ты узгадай той же Destiny, які ўзялі грошы за контент, які ў выніку выразалі з гульні. Ой, Факт. А фонам гэта ідзе навіна таксама, што Сонька там закрывае свой сервіс, калі яны давалі магчымасць глядзець гэтыя фільмы так па падпісцы. Так. Так, яны Не, ой, не па уже падпісцы, яны Набывалі набывалі, так набывалі. Набывалі і потым такія: а ўсё, на похер. Я такі: зашибись. Так, яны забралі нават за гэтыя фільмы. Ну ось і як у гэтым выпадку не піраціць? Ось калі адна навіна, калі такія вялікія велізарныя карпорацыі, як Sony, дазваляюць сабе так, ну, ставіцца да свайго сервіса, да сваіх кліентаў, ну, тыпу, чаму я не магу тады спіраціць, чаму я не мушу тады піраціць, калі Бо гэта вы незаконна. так робіць? А законна, блин, прадаваць, а потым знішчаць тое, что ты прадаў? Ну так у мяне есть такая прапанова: можешь пайсці да юрыстаў Sony і спытаць у іх, і паглядзім, праз колькі цябе на бутылку пасадзіць. Таму існуе піратства дагэтуль, все правильно. Калі б мы жылі ў ідэальным свеце, то піратства б не існавала. Ці наадварот, не існавала б ліцэнзій. Усе Або так. пірацілі. Або так. Ну, то бок Чаму яно і было б адэкватна. Цікава, чым бы ён табе пагражаў тады, калі вы разумееце, аб чым я. Не ведаю, я не разумею, аб чым вы кажаце. Як там Гарры Поттер? Это нормально. На трасянке. Бля. Ну, Отсылочки дык для вось. эліткі. Давайте про Xbox. Microsoft тэстуе функцыю, якая дазволіць перанесці гульні з дыскаў у лічбавы фармат. Яна ўжо правяраецца супрацоўнікамі кампаніямі і, верагодна, стане часткай наступнага пакалення Xbox без дыскавода. Гульня будзе працаваць як лічбавая копія з Microsoft Store, і будзе падтрымлівацца яшчэ Game Pass, воблачны стрымінг, Play Anywhere, працуюць шматдыскавыя Бля, вожык банку опускает, что? Что? Вожык банку опускает на фоне. Ой. Працягваю. Наркоман. Ну так вось. Частка старых дыскаў Xbox One будзе несумяшчальная. Фішка ў тым, што мы берем дыск, уставляем, у цябе считывается код, вось, і пасля гэтага ты можаш выкінуць свой дыск і запускаць толькі вось, атрымліваецца, вось гэтую лічбавую версію. Калі ты прадаеш свой дыск з фізічнай гульнёй, то чалавек, які вставляе сабе у Xbox гэты дыск, ён, атрымліваецца, забірае гэту лічбавую ліцэнзію сабе, а ў цябе яна анулюецца. Як зручна. Ну, насамрэч нормально. Бля, не ведаю, я ось я не ведаю, як вы, але я настолькі нічога не чакаю добрага апошнім часам ад гэтых усіх Sony, Xboxаў. Я таксама. Бля, ну вы ж зараз высаце нешта ж, з чым нам будзе зноў незручна. Ну, але мы будзем карыстацца, бо няма альтэрнатыў. Ну, ніколі такога не было. Ёсць такая Ёсць ты тэма, машина. Якая зламалася! Якая будзе каштаваць две ныркі. Ой, ну а у тебе гэты камп'ютар ніколі не ламаўся, ці што? Ну вось і ўсё. Нет. Паглядзім, бля. Ну, пора. У мяне SSD-шнікі ўжо даволі старыя, я все чакаю, калі у меня все праекты не скончаны загучкай просто лязнуцца. Я такі: «Лащ!» Бо будзе апраўданне, чаму ты не даагучыў. Да? Такое сабе. Ну что, Карацей. Xbox. З Xbox ўсё ясно, там яшчэ і скарачэнне будуць, а пра гэта, напэўна, пазней, так? Я нагадаю, што не толькі ў Xbox скарачэнне, ва ўсіх скарачэнні. Скарачэнне. Так, это правда. Уже які год, блядь. Я памятаю, мы ў 23 ці калі мы абмяркоўвалі У таксама 22-м. нейкія 22 мы абмяркоўвалі нейкія скарачэнні, такія: ну, гэта ўсё пасля кавіднае, тыпу, туды-сюды, зараз усё прыйдзе на лад. А потым з'яўляецца штучны інтэлект. Памятаеце, была такая айцішка, у якую бралі просто з вуліцы і вучылі цябе з нуля. Быў такі перыяд. Просто прыйдзі да нас, ЕПАМ так рабіў, просто прыйдзі да нас, мы табе нават будзем плаціць грошы за тое, каб ты да нас хадзіў і вучыўся. Нават такое было. Гэта Ну, існавала нічога сабе. нядоўга, але такое было. Там, Ну, напэўна, гэта было вось 8, 10. 2010, да, Так. 2010 прыблізна, да 2015, 14 гэта адбывалася. Пиздец, 10, мне тады было 14 год. Лох. Ну, малыш ты яшчэ быў. Ну так вось. Ну, Xbox. Я навучаўся Калі што, на нагадаю. першым курсе універа, і у мяне сябра мой, ён навучаўся на праграмісту у суседнім універы, і да іх просто на першым курсе прыйшлі з ЕПАМа і сказалі, тыпу: «Калі хаце во фронт-энд, прыходзьце, усяму навучым». І ён тады пайшоў вучыцца, і ён з другога курса працаваў у, ну, до сих працуе у ЕПАМе, ён там дослужыўся ўжо, я не ведаю, топ of the топ. Да, генерал. І у выніку ён, блядь, не скончыў універ, ён кінуў універ там тыпу на трэцім курсе ці на якім, але пры гэтым прафесійны айцішнік. Все правильно. Ему правильно ЕПАМ зрабіў. даў лепшую базу нібыта, чым далі усе на той момант. Чым дало саўковая адукацыя. Гэта ён у БРУ навучаўся. Беларуска-расійскі універсітэт, калі ніхто не ведае, ёсць такі ў Магілёве. Ну, тады Калі вам 100% не лепей насраць. ЕПАМ, я думаю. Я нагадаю, Xbox Что там? тэстуе алічбоўку фізычных дыскаў з гульнямі. Вам Класна. гэта трэба, мне гэта не трэба. Мне таксама, у маім Xbox, яшчэ раз, няма дыскаводу. Я просто ўжо чакаю, калі у мяне ён памрэ, бо ён у мяне працуе кожны дзень. У мяне Я такі, ну, таксама. Ух, Ён у мяне нахуй. замест Ютуба, сайты, усё гэта, вось я ўсё на ім раблю. Я Мак открываю, толькі калі падкаст записываю. А потым ён перагрываецца і вырубаецца. Я такі: Сумна. Просто набудь сабе Мак. У чым праблема? Яны зусім новыя, маю на увазе. Я зусім нядаўна падвысілі кошты. Усе падвысілі кошты, калі што, калі што. Зараз Кацярына Варажун прыйдзе ў падкаст і такая: «Кошты ўжываюцца толькі ў адзіночным ліку. Каб вы ведалі, невукі ссаныя». А так, ёбаны. што, цэны? Лупіць. Ладно. Давайте гэта Про давайте GTA. нарэшце паразмаўляем так про GTA, тому что Е, GTA, нарэшце. Карацей, стандартнае выданне будзе каштаваць 80 даляраў, а Ultimate ці што там, так, Ultimate будзе каштаваць аж 100 даляраў. Усе чакалі, што гульня по стандарту будзе каштаваць 100 даляраў і усе іншыя студыі змогуць спакойна ставіць на свае гульні 80 даляраў, але хуй. Раунд. Ну, гэта ж 80 і 100, гэта нетта. То бок яны будуць каштаваць крышачку больш у залежнасці ад краіны. І там яны ж увогуле Та не. зрабілі не, а так. Не, так. Та не. Па-перша, давайте так: у Еўропе она каштуе не 80 даляраў, а 80 еўра. Это ўжо розніца. Так, гэта так-то тыпу 87 даляраў. У мяне ўвогуле пытанне, чаму яна, блин, чаму гэташка каштуе амаль сотку еўра ў Польшчы, дзе пражытачны мінімум Ну, добра, 80 еўра. ніжэйшы за Паўднёвую Карэю, а ў Паўднёвай Карэі яна каштуе вот 60 еўра. А вось у Гэта Турцыі брехня. колькі яна каштуе? А в Украіне? 4 долары. Вы хочаце, колькі? як было, як в Украіне? Кошты. Блядь, так. Не, ну гэта нейкі трэш, я не знаю. Ну, что ты, куды мы коцімся, а? Ой, Мне да больш- блядь, куды мы коцімся? Гульня акупілася за 20 гадзін. Насамрэч так і будзе. Колькі б яна не паставілі б Так, яны у сэнсе 200, такі будзе, такі ёсць. У першы же 20 гадзін яна атрымала 3 мільярды даляраў. І колькі яшчэ атрымае праз год, І калі колькі яшчэ атрымае, гэта яна яшчэ не выйшла, гэта толькі перадзамова. І я табе нагадаю, што яшчэ нават ні аднаго геймплейнага відэа не Вось. было, блядь. Я толькі гэта і хацеў сказаць: гульня, блядь, выходзіць праз 3 месяцы, а у нас няма ніводнага геймплейнага відэа. Калі б гэта была любая іншая кампанія, у яе б такія струкі зараз летелі за гэта. Што Пры тым, за што кошт Ну, кажы, кошт кажы. гульні на дадзены момант перавысіў 2 мільярды. Яны прамарнавалі 2 мільярды даляраў. Але Блядь, яны ўжо акупіліся. Так, ну так, але, ну, тыпу, гэта бюджэт гадавы якога-небудзь Бурж-Каліфа, блядь. Так, ці нармальнага. Ну, гэта я ўпэўнены, што 2 мільярды няма бюджэту у Воршы за ўвесь час існавання. Ты такое не кажы. Там Ты трэба, та, ты там. там трэба апераваць крыху іншай валютай, а не далярамі. Ось, ну так. Не ведаю, я чакаю. Мне падабаецца А я серыя не GTA. чакаю, бо я не змагу пагуляць, у меня няма ніводнай кансолі. Лох. У мяне есть кансоль, я не буду гуляць у GTA 6, таму што я, честно кажучы, не гуляў у GTA 5. Я, честно кажучы, у GTA 4 не гуляў. Апошняя GTA, якую я уже казаў, гэта была Сан Андреас там. Я гуляў у Vice City, Сан Андреас, чацвёртая, пятая, і ніводную я не прайшоў сюжэтку до конца. Плюсик. Просто нахер Так же трэба. самае. Ну вы, конечно, геймеры, блядь. Так, я не ведаю, мне просто не падабаецца GTA. Я лепей буду чакаць новы Kingdom Come. Ты ў другі пагуляў ужо? Не, ў другі не пагуляў, мне трошкі шкада. Я оформіў Ён, калі што, ў геймпасе ёсць. Я оформіў сабе перадзаказ Blood of Dawnwalker. Гэта першы і адзіны ў маім жыцці Гэта якая ад стваральнікаў «Ведьмара»? Ну, якія адпачкаваліся. Ну. Так, ну так. Бля, ну таксама струк ведае. Ну, пабачым, слухай, заўсёды можна будзе вярнуць. Ну, калі там за 2 гадзіны мяне не торкне, а у мяне правіла такое з гульні: Які? калі мяне за першыя 40 хвілін гульня не чапляе, то яна мяне і далей не зачэпіць. Гэта не так, як з серыяламі працуе. Серыялы трэба яшчэ паглядзець бывае, каб пагрузіцца ва ўсё гэта. Вы слухайце, а насамрэч Гульне. колькі трэба пагуляць у гульню, каб упэўніцца, што она цябе не зачапіла? Ну, Ну, Crimson залежыць Desert хутчэй гадзін 50. Гадзін Гэта просто 50. залежыць ва ўмногім для ну, тыпу, про гэта гісторыя пра хранаметраж гульні. Тыпу, калі ў гульні там 200 гадзін геймплею, то колькі ў яе трэба пагуляць, каб зразумець, што яна цябе не зачэпіць? Геймплей мусіць чапляць адразу. Інакш такія гульцы геданісты Геймплей ніколі не раскрываецца адразу. Не мае праблемы. Значыць, это not for me. Ну, асноўныя механікі табе паказваюць, ты ўсё адно бачыш яе сваімі вачыма. Ну, за пару гадзін ты ўжо мусіш зразумець прыблізна, куды яна цябе вядзе. Вось. То бок колькі, 5 гадзін умоўна? Ну, у маім Ці выпадку хопіць? 40 хвілін. Ці хопіць 40 хвілін, каб зразумець, што там, не ведаю, спадабаўся цябе ці не спадабаўся там новы «Ведьмар»? Мне абсалютна хапіла. Сур'ёзна, я першы раз гуляў на трэцяга ведьма о, на, у, на, у трэцяга «Ведьмара». Па-першае, я «Ведьмака» прайшоў адразу на Ютубе, бо у мяне не было на чым гуляць. Потым я сабе PlayStation набыў бэушную і гуляў на ім. І мне прям, ну, прям бусечка. Это менавіта та РПГшка, якую я гатовы. І калі Blood of Dawnwalker будзе падобны на «Ведьмара», я ўпэўнены Ён не на будзе все 100, падобны на «Ведьмара». што ты кажаш, быццам ты яго распрацоўваў. Я табе кажу. Чаму? Ну і, бля, Я ж не сказаў буду. копія, я ж сказаў падобны. Падобны. Zero Paradise таксама рабілі падобным на Disco Elysium, але гэта гаўно гаўном. А ты гуляў? Магчыма. Так. Ты пагуляў свае 40 хвілін у яго? Ну, Я 3 гадзіну яго пагуляў. Ну вось бачыш, табе хапіла гадзіны, каб зразумець, што гэта не Disco Elysium, і ён табе не падабаецца. Гэта Zero постная Paradise. хуйня. Ну, Нішто вось, не вось. Disco Elysium, акрамя Disco Elysium. Так. Раунд. Ну, вы не знайдзеце, гэта просто вельмі, вельмі, блядь, выключная гульня, якая ні на што не падобная. Няма іншага Disco Elysium, як не будзе, блядь, іншага «Ведьмара 3». Нішто не будзе «Ведьмаром 3», нават «Ведьмар 4» не будзе «Ведьмаром 3». Бо гэта будзе «Ведьмар Таму. 4», так. Так, Я недавно ачмурэў. Гэтымі тэрмінамі можна просто вельмі, вельмі лёгка апераваць. Ведаеце, что там, тыпу, кровь не вино, нішто не вино, акрамя вина. Ну вось гэта яно. Так. Я недавно ачмурэў ад таго, што я думаў, што ў мяне, ну, вельмі шмат гадзін у «Кіберпанку». Я паглядзеў, у мне там, тыпу, 106 гадзін, нешта такое. І я такі: цікава. І я захожу ў Dragon's Dogma, у мяне там 120 гадзін. Я такі: вау. Я ось я гэты тыдзень праходзіў другі раз Dragon's Dogma і пачаў новую гульню плюс. Я такі: бля, Dragon's Dogma у топ. Кіберпанк два разы прайшоў. Першы раз, ну, просто прайшоў, другі раз Phantom Liberty з самога пачатку. «Кіберпанк» у мяне не прайшоў 40-хвілінны тэст геймплею. Блин. А у меня, я, ведаеце, што зразумеў? І у меня вось гэта прыблізна, і вось я гэта зразумеў, калі зараз спрабаваў чытаць «Пентаквантар». Я, здаецца, цалкам разлюбіў «Кіберпанк». Вось і ўсё. Мне не падабаецца болей сеттинг. Дядька, ведаеце, колькі мяне ў Кіберпанку? 100, амаль 148, 141 нагулена. Нормально, нормально. Няблага. Ну, мне У меня падабаецца. такі Прычым Diablo гэта за яшчэ з 200. улікам таго, што я гуляў, спрабаваў гуляць у Кіберпанк на рэлізе, калі ён яшчэ забагаваны быў. А, так, ну, у цябе там багам пачало лічыць гадзіны. Ты выйшаў. Я, ведаеце, што хочу сказаць? Увогуле сваю экспертную думку хочу выказаць, што для такой гульні, як GTA 6, 100 баксаў — гэта нішто, ясна вам. Яна мусіць каштаваць 178 і Усе на гэта і разлічвалі, каб сваё інды Хуінды. Індзішаціну. Каб сваё слопавае гаўно выкладаць по кошту плюс-мінус GTA, бо, ну, паглядзіце, Rockstar же гульню можа за 100 баксаў прадаваць, А чаму мы не можем? Гэта вось так змянілася гульнявая індустрыя. У іх же нават акцыі на фоне гэтага упалі, крыху праселі. А ў выніку новая GTA каштуе як Супер Марыо. Але пры гэтым нават было недзе, бачыў пост аб тым, што шестая GTA з улікам гэтых денамінацый і прочей вось гэтай херні каштуе менш за ўсё сярод усіх GTA. А вы бачылі навіну? Тут я ў шоу-ноутах яе не прачытаў, што нейкі дырэктар фабрыкі такой адносна невялікай у лістападзе дазволіў сваім супрацоўнікам на чацвер і пятніцу просто, ну, тыпу, ідзіце і гуляйце. Тыпу, там уся фабрыка такая: «Я не прыйду». Ну, Дядька, гэта не вельмі Ідзіце нахер тады, гуляйце. Гэта не вельмі дзівіць, бо, напрыклад, у той же Японіі вельмі частая практыка, калі выходзіць гульня ад японскіх распрацоўшчыкаў, даюць выходныя, ну, вось на гэта даты правда. рэлізу гульні. Гэта Ось. Слухайте, гэта ж можна правесці паралелі з беларускімі дзяржаўнымі святамі. Таксама ж даюць і гэтыя Ну, ось учора выхадныя. Дзень незалежнасці быў. Во, тыпу, у нас Дзень незалежнасці у Беларусі такі, да? У нас Дзень незалежнасці, а тут ГТАшка выходзіць. Блин, ну это Слухайте, а забавно. наконт, я хочу яшчэ кое-что абмеркаваць. Добра, кошты зразумела. Що вы думаеце наконт, сказала, что вы думаеце наконт Ultimate Edition? Глядзіце, сотка баксаў за тое, что табе дадуць эксклюзіўны контент: класічны суперкар 95 -го года, матацыкл Дінга, Дінка Ендура. Дінга, Хер ведае, Дінга. што гэта. Эндура. Катер табе дадут, вось дадут багі і Ну, багаў будзе шмат. Багі будуць, так. І калекцыю рэтра-аўтамабіляў. То бок ёсць вось гэтае адчуванне, што раней вы за 100 даляраў вы набывалі сабе эксклюзіў, не, ну, эксклюзіўны бокс нейкі, табе давалі фігурку, табе давалі да гэтага нейкі Та не, дядька, калі гэта было цифравое выданне, то давалі розныя скінчыкі, херынчыкі на гульні, і гэта было заўсёды. Вось вы мне даравалі на дзень народзінаў Метроид. Ну. У мяне Ну, там гэта была collection edition, блядь, яно каштавала не 100 баксаў. Ну, а агулам там бы было і гэтае, і фізічны Артбук? прыгожы артбук, а яшчэ наверх мне ў гульне давалася розная хуйня, тыпу скінчыкі, касцюмы, яшчэ нешта там, DLC-шка была нейкая маленечкая уключаная. То бок мне здаецца, что гэта ж просто, тыпу, вось мы ты же контент, які знаходзіцца ў гульне, які бы ты хутчэй за ўсё і так бы знайшоў і гэты кацер, і гэты багі, і гэты Не, гэта, як я разумею, будзе выключна эксклюзіў DLC, ой, DLC Ультимейта. То я разумею, чым ты гаварыш. Ты хутчэй за ўсё кажаш пра розныя палепшанні аўтамабіляў, стату салоны і прочее, бо, напрыклад, у Ultimate Edition яны, карацей, яны самі не могуць нармальна гэта ўсё патлумачыць, бо неяк іх пыталі ў твиттары ці дзе, что, тыпу, як гэта будзе працаваць, чаму, тыпу, у стандартнага выдання не будзе ну, тюнінгу аўтамабілей ці што. І яны такія: будзе, але трэба будзе шукаць самастойна. І тыпу незразумела, як гэта будзе: ці гэта адкрыецца з часам праходжання сюжэту, ці гэта трэба будзе неяк паехаць, недзе гэта знайсці. Вось, тыпу, няма ніякай ось інфармацыі аб тым, як гэта будзе. Але мне падаецца, што гэтыя скіны і там будзе яшчэ нейкі Дігл эксклюзіўны з Ультимейту, там будуць гэтыя калекцыі рэтра-аўтамабіляў. Мне падаецца, гэта будзе выключна для гульцоў Ультимейта, ну, для тых, хто набыў Ultimate Edition. Стандартна такога не будзе. Але гэтыя ўсе паляпшэння машыны, крамы са зброі, гэта ўсё будзе у гульне нават у стандарта, але не будзе адразу. Але калі гэта таксама будзе дзіўным, што ты вось бачыш нейкую кропку з паляпшэннем там, з аўтацюнінгам умоўна, ты падыходзіш, але яны кажуць табе, тыпу, набудзь Ультимейт, каб гэта адкрыць, ну, гэта будзе неяк ебана так. Да нормально все. Слухай, ты дарослы чалавек, хочаш чакаць, грынці што хочаш, не хочаш чакаць, яны даюць табе Не, я табе магчымасць кажу аб тым, што калі яны зробяць тюнінг аўтамабілей у GTA, Ну. ну, яны зробяць, тыпу, ты не можаш у стандартным выданні тюнінгаваць аўтамабіль. А, ну, А. желание такое, да. Добра. Вось мне Яшчэ падаецца, што гэта хутчэй за ўсё будзе ці па ходу сюжэтнай лініі ісці. Ну, ці мы пасмокчам усе разам. Але я не Яшчэ одно ведаю. Ну, пытанне. я спадзяюся, што ў мяне будуць грошы калі-небудзь. І калі я Што буду такое набываць, ну, грошы? я адразу такі, тыпу, Ультимейт. Калі ласка, Ultimate. мне давайте А на сюды. Xbox ну, як думаеце, оно нормально пойдзе, шоста GTA-шка? Ну, вось на Лёшыным наўрад ці. Ну, обрезано, ну, тыпу, Обрезано, да. мне здаецца, что на пара Лепшая версія будзе на на Series S 100%. Мне здаецца, магчыма, она можа на Series S і не выйти нахер. Не, Это будзе будзе, адзіная гульня, якая можа на Series S не выйсці. Але Ну, будзе у яна на Вадзіма Series S. Series X, ему похер. Мне похер. Так, слухайте, у мяне вось ёсць одно пытанне такое: бясконцы чыткод на грошы Rockstar GTA Online. Чаму яны нічога не кажуць про GTA Online? Таму что выходзіць гэта GTA 6, здаецца, павінен выйсці ці новы GTA Online, ці яны стары GTA Online павінна абнавіць да шостой версіі, дзе і графло палепей будзе, і контент зусім новы, і горад Можа, іншы пакуль не павінен будзе быць. GTA-шкі онлайн увогуле, пакуль будзе толькі сінгл. Потым дапіляць з цягам часу. Ім ж трэба базу Слухай, сабраць на і ўсё Series S не будзе GTA. Не На Series S не будзе GTA? Ну А, вось, так вось. Ну, я меў рацыю. Бо показано только і кансолі Xbox Series X. Ну вось. Що вы скажаце на гэта? GTA Online, что? Ну, можа, потым мы просто, ну, дапіліць яны свого GTA онлайн, ім базу Бля, гульцоў невядома. Гэта таксама зразумела, я не хочу рабіць ніякіх прагнозаў. Ці кажуць, што яны будуць падцягваць онлайн пятай часткі да шестой. Sorry. Вось, ці яны просто выкацяць онлайн, але крышачку пазней, магчыма. Rockstar, мне здаецца, ведаеце, усе студыі там робяць: «О, у нас утечка скриншотаў, о, у нас утечка там, протечка» і гэтак далей, тыпу такія: «Все, будем падаваць у суд на ўсіх, ай-яй-яй-яй, але паглядзіце». А Rockstar просто Гэта такі, typical Ubisoft. Так, а Rockstar просто такі О выходзяць. боже, у нас вытек новый Assassin's Creed, мы ўсіх засудзім. Паглядзіце, мы потым Да. Ну, вось кшталту такого. А Rockstar вообще похеру, яны як то, я не ведаю. Так, дзядзька, ім настолькі пахеру, што яны не плануюць адразу рабіць фізычныя копіі, бо ўсе GTA-шкі злівалі за тыдзень-два да рэлізу, калі што. Вось настолькі ім пахеру. Это факт. Нават я хочу нагадаць, что нават GTA 5 за тыдзень до рэліза злілі з фізічных крамаў. З фізычнай вынеслі носьбіта так вынеслі. Вынеслі гульні з крамы, запусцілі, алічбавалі і злілі нахуй на торренты. Так. Нормально, нормально. Steam Machine будзе каштаваць ад 1050 долараў, і я думаю, гэта у Еўропе будзе яшчэ даражэй, вядома. Продажы могуць стартаваць 25 1100. Что? 1100. 1100 евро. Евро, блин, не вы гэтых ваших брудных зялёных паперак. Злотых. Так, стандартная версія будзе на 512 гігабайт с SSD-шнікам без геймпада. За 2 тэрабайты трэба будзе даплаціць, і будзе ўжо каштаваць амаль 1350 долараў. Что у нас будзе унутры? 16 гігоў аператыўкі DDR5, дарэчы, самый дарагой. SSD-шнік на 512. Якая невядома, будзе двухпатокавая ці не. Ну, напэўна. Побачым. Што напэўна? Не, і разбярэ. Я ось якраз таки кажу аб тым, что невядома, тыпу, табе прыходзіць кансоль, але праблема ў тым, что ты не ведаеш, там будзе одна плашка ці две. Наколькі гэта ўплывае на одна FPS? Плашка Давай так. Наколькі? Бля, одна плашка ці две плашки, гэта ж вельмі Ну, моцна ўплывае, бля. Ну, наколькі ў фепісах? Ты мне скажы значэнне ў фепісах. 5? 50. Нет, не настолькі. Я не веру. Я не Неправда. ведаю, я ў гэтым не шару, бля, гэта трэба на Лепуса ісці. Добра, ось Лепуса і спытаем. Значыць, SSD-шнікі будзе два варыянты, наколькі я зразумеў, 512 гігоў і 2 тэрабайты. Нічога іншага яны не прапаноўваюць. Окей. Wi-Fi, Bluetooth, Ethernet, гэта ўсё зразумела. Працэсар і графіка самае цікавае. Проц у нас будзе 6 ядер, 12 потокаў ад AMD Zen 4, Zen 4. Графіка, я ні хера не ведаю, не разумею, што гэта азначае. AMD RDNA 3 з 28 вылічальнымі блокамі. Што гэта То ў і азначае. эквіваленце RTX GeForce, мне скажыце, калі ласка, ці напішыце. Што? Гэта AMD RDNA 3 з 28 блокамі. Блин, а я-то думал. Ну, ясно. Ну так, звяртайся. Так. 8 гігоў відэапамяці будзе у гэтым графічным паскаральніку. Адначасова з гэта, не адначасова з гэтым, крыху раней я побачыў навіну, што Steam машына ўсё ж такі ў кагосьці там ужо зламалася. Так, яна ўжо ламаецца. Ну, бывае. Перагрываецца. Але І гэта гэта. адзін. Ой, слухай. Слухайте, гэта адзін выпадак. Ну, бывае. Я табе нагадаю, что гэта яшчэ пайшло з чырвонай кнопкі у Xbox Xbox. или Так. что. Галоўнае, каб гэта не было смерти. Галоўнае, каб гэта не было як з Galaxy Note 7. Все астатняе можна перажыць. Каб не выбухалі. Так. Каб не гарэлі. Мне, дарэчы, быў гэты Xbox з чырвоным. Так, дзядзькі, я вам хочу нагадаць, что ў мінулы раз мы спрачаліся аб тым, колькі будзе каштаваць новая Steam машына. Ну, Ну, і а што там мы казалі, я не памятаю. Я дед. Абасраліся усе, дарэчы. Усе. А які былі варыянты, ты памятаеш? Я казаў ад 1200. Лёша казаў яшчэ больш, там нешта 1500 ці што. У мяне ёсць тэйк на гэты конт. Мне здаецца, што ўсё ж такі я буду біць рацыю у выніку, але праз год. А, Таму Бо, што тыпу, яшчэ таму падвысяцца кошты. Sony, Яны же так заклалі на 20 адсоткаў. А? Samsung і Hynix аб'явілі аб тым, што ў іх яшчэ вышэй будуць кошты на гэтыя, на аператыўку. Так, але ж з тым казалі аб тым, што яны у кошт Steam Deck ўжо заклалі 20 сотак, каб потым не падвышаць. А ў І што кошт гэта там толькі А? 20 адсоткаў. А? Xbox А, блядь. Xbox Яны на тым зараз тыдні наштампуюць падаражэў з яшчэ на дэшовай 30%. аператыўкай, ну, з таннай аператыўкай, і будуць прадаваць табе з тым машыну 3 года. Ну, па-перша, ты кажаш, у іх там, дзе яны будуць прадаваць танную аператыўку. Па-першае, зараз невідома, у якой Steam машыне якая аператыўка стаіць. Таму што у іх Там ёсць вядома, камплекцацыя. якая, там невядома, колькі яе стаіць. Ну нет, колькі вядома, але у Колькі тебя плашак, я маю на увазе. У тебя атрымліваецца, ёсць камплектацыя, дзе у тебя есть одна планка на 16 гігоў ці есть две планки по 8 гігоў, і Ну вось, Вожык пытаў, наколькі гэта у фэпасах адрозненне. Скажи ему, колькі гэта ў фэпасах. Я сказал, что 50, але я упэўнены, что я праебаўся. Не, магчыма, гэта на фпсах не так моцна скажацца. Гэта просто нават пытанне будзе, як гэта будзе ўзаемадзейнічаць на ўзроўні драйвераў. Трэба будзе і тую камплектацыю нармальна. Ну, как, короче, не то, я не думаю, что гэта вельмі моцна скажацца на спажыўцы, але гэта даволі шмат кажа пра рынок зараз таго, что вось, тыпу, цябе есть стандартызацыя нейкай прылады, і яна ўжо вось на гэтым яна не соблюдается. Таму магчыма, ўсё ж таки я ўпэўнены, што яны ўсё яшчэ будуць падвышаць кошты, таму што вось Xboxы таксама падаражэлі і сказалі, што болей даражэць не будуць, а пасля гэтага яны яшчэ раз падаражэлі. Я сваімі вачамі бачыў двухтэровую Sony PlayStation Pro за 999 еўра зараз у краме. Дзядзька, я зараз ось сяжу на сайце Xbox, і у іх 1 тэрабайтная версія каштуе 850 евро, даляраў, 850 даляраў. І ведаеш, калі у тебя стаіць выбор паміж У Европе это 1000 евро будзе каштаваць. Налог на памяць, падатак на памяць і перакладзі кошты ў еўра, усё. Ну вось, калі у тебя гэта будзе каштаваць 1000 евро за Xbox ці 1000, умоўна, 1100, 1150 за Steam машину, ну, я бы браў Steam машину. Так, хутчэй за ўсё так, я з тобой згодна. Але, ну, наколькі хутка мы звыкнем да новых коштаў, як вы думаеце, праз колькі мы скажем: «Ну, 1200 еўра за кансоль — гэта нормально»? Ну, інфляцыя Ніколі. яшчэ больш стане, і тады звыкнемся, що перажываць. Я памятаю, калі Steam машину толькі прасачыліся пра яе чуткі, усе казалі пра кошты ад 400 до 800 і казалі: «Ну, 600 за яе нармальна». Угу, так было, а теперь 1000. А что такое 1000 у нас же, блин? 1200, 1400. Вы что, не ў Еўропе жывеце ці што? Ну, Господи, у вас заробкаў няма. Ну, вы столькі за кватэры свае даеце кожны месяц. Шо Вот вы именно. такое увогуле? У мяне толькі гэта камуналка 200 Ну, мільярдаў. Мільярдаў злотых. Так, мільярдаў злотых. Лёша ўжо сказаў, што ў нас будзе даражэць і далей аператывачка, каб нашыя беларускамоўныя творцы маглі выкладваць свае песні, згенераваныя ў Суна, ў Трэдс, і пісаць: «Паглядзіце, як можа гучаць джаз по-беларуску». А! Так это нейкі накід у бок барады, блядь. Не-не-не, гэта быў рэальны пост з нейкага аккаунта. Барада хаця б крыху рукамі гэта робіць, і то не крыху насамрэч. Ён там паказваў, колькі напрацоўвае. А я просто такі: «О, джаз по-беларуску», такі думаю: «Блин, круто, я люблю джаз Ну і послухаць». хуета. Так, такі, тык, а там вот это вось бяздушная машина сунаўская са сваім металёвым гучаннем. Я такі: «Так гэта ж тыпу, ну, — пишу камент, говорю, — ну, гэта ж як бы, ну, ШІ». Ну, Хуйня. Ну, гэта яно имелася на увазе, так. Мгм. Не нравится — не слушайте. Блядь, не буду. Абразіць можа кожны. Ну, так, факт. Зараз есть такая, так, короче, у Kindle есть подписка, называется, бля, Kindle Unlimited, знаете. Короче, ты набываешь себе подписку за 9,99, и ты с крамы киндловской можешь помповать любые книги по подписце. І фішка ў тым, што зараз там усё запаланіла нейраслопам. Там кніжкі, якія піша чат GPT. Вось гэтыя кніжкі з'яўляюцца там, дзе ёсць літаральна аўтары, у якіх у месяц выходзіць па 140 тайтлаў. Мастацтва. Так, вось мне гэта вельмі вось гэта ўсё нагадвае, тыпу. У мяне ёсць знаёмая адна, яна ну, клёвая дзяўчына, але я не хачу я дадаваць да сябе ў Інстаграм, бо у яе ў профілі самы першый напісана «нейракрэатарка». Я такі: «Ага! Фу! Нет». І палкай такі: «Отойди!» Ну, Бля, не ведаю. А яна раней фоткі выкладывала там з жыцця, ведаеш, всякое такое. А цяпер яна выкладвае нагенераныя кветачкі. Я А такі: зараз яна і там побач гэтай тун-тун загур стаіць. Што? Гэта тое ж самае, як мне не так давно казалі, тыпу, вось вы падкасты робіце, хутка вось гэты Заменіць вас AI. Ноутбук LLM хутка уже сам ён уже пачаў рабіць падкасты, там з'явілася беларуская мова. Вось мяне цікава, калі ноутбук LLM пачне рабіць падкасты пра гемарой на беларускай мове, вот тады мы, блядь, паразмаўляем нормально. Я про Я то, такі в один момант, прикинь, ты слухаешь подкаст, он такие: «Люди гэтыя заебали». Такі: «Опа». І адразу у чат GPT такі: «Прабач, ты вельмі добры асістэнт». Я бачу скриншот, дзе чувак настолькі задзябаў Клауд, што ён, ну, ён пастаянна на яго лаяўся і А які і я такі, тыпу, «Я скончваю з табой размову, бо яна вельмі непрыемная», і скончыў, карацей, сесію. Не ведаю, праўда Як ці добра мы не няпраўда, скачам з тэмы на тэму, дарэчы. Понятия не маю. Так, наш любимый блок пачынаецца блок про наш любимый ШІ. OpenAI 5% сваіх акцый Сэма Альтмана хоча, каб амерыканцы зараблялі на развіцці ШІ. Настолькі папуліцкая херня, что, калі шчыра, я нават і не ўчытваўся. Хто хоча выказацца на гэты конт? Сэм Альтман хоча перадаць 5% акцый ураду ЗША, нібыта для таго, каб вось Ты крычыш? Каб увесь прыбытак кампаніі ад яго мог атрымліваць тыпу Кожны жыхар. Ну, там не кожны жыхар, там кажацца пра урад ЗША, не кажацца пра кожны жыхар. Ну. Пра Ён хоча, каб людзі перасталі працаваць, пакутаваць на працах. Яны дагэтуль медыцыну даступны не могуць зрабіць, пра які, блин, кожны жыхар, вы што? Успокойтесь. Это Короче, будзе. Сэм Альтман кажа, што грамадзяне павінны атрымліваць частку фінансавай выгады ад бурнага развіцця штучнага інтэлекту. І ўсё яшчэ Сэм Альтман не кажа тое, што OpenAI ніхуя не зарабляе на сваёй дзейнасці і на дадзены момант сядзіць даволі жорстка ў дупе па грашах. І глядзіце, можаце ў мяне кінуць камнем, але мне здаецца, што гэта просто, тыпу, перадаць частку сваіх акцый ураду ЗША, гэта просто фізічная абарона ад таго, што прыйдзе які-небудзь дэманапалісцкі рэгулятар, вось, ну, супраць манапольны, і пиздюліць OpenAI. А так ён гэта не зможа зрабіць, таму што частка OpenAI будзе належаць ураду ЗША. Та наўрад. Як? Наўрад. Ніколі такога не было, вы што? Ну. Каб кампанія хацела змагацца з супраць манапалісцкімі органамі, не, такога Не. ніколі не было. Никогда. Это толькі да Microsoft могуць даебацца за манаполію, ўсё. Насраць на ШІ насамрэч. Не то што ў сэнсе: «О, Ты гэта вашы, блядь, гэта у». потым запікай на усялякі гэта, ну, там, на будучыню. Каб ён не пачуў. Так. У нас, дарэчы, час ад часу на кожным, ну, амаль на кожным падкасце зараз ёсць трафік з гэтага, з Каліфорніі. Мне здаецца, што просто нехта выпампоўвае усе падкасты, якія ёсць на Apple падкастах, каб навучаць ШІ мове. А вы бачылі вакансію, нейкая вакансія, ну, аддаленая праца, патрабуецца чалавек нават, бляха, сёння патрабуецца для таго, каб ён правяраў вынікі працы нейрасеткі карацей, вычытваць тое, што нагенерыць нейрасеткі, або выслухваць, я не ведаю. Вычытваць, мне здаецца, я Бля, бачу. Гэта разварэціць можна, калі ты па 12 гадзін на працы слухаеш голас А гэта не нейрасеткі. першая вакансія, якую я бачу. Я перапісваўся з кітайцамі, мне апошняя. стало цікава про скайп, блин, яны шукалі сабе для сваіх нейрасетак, можа, это дипсік быў, халера іх ведае, во што яны там навучалі. Яны рэальна патрэбны былі носьбіты беларускай мовы, каб яны правяралі, ёсць тэкст на англійскай, ёсць тэкст на расійскай. Ой, тьфу, на беларускай. І, ну, вычытваць, то бок пазначаць, ну, там, дзе ён там коскі неправільна паставіў, дзе ён канчаткі неправільна зарабіў, як трэба, то бок, ну, карэктарам пабыць. І яны былі гатовы плаціць за гэта бабкі на PayPal. Ну, тыпу, гэта Ну, там рэальны выпадак. Трэба сказаць, што бабкі прям зусім такія сабе былі. Не, Там, тыпу, там яны як агучылі, я такі: «Вы сур'ёзна, вы, блин, у жопу ідзіце». Там нешта Колькі, скажы. Там нешта на кшталт 4 еўра за гадзіну, і плюс наверх трэба разумець, што з гэтага будзе 38% падатак заплаціць. Ну, Я не памятаю, но там было вельмі мала. Ну, то бок, ну, яно таго не вартае было, прынамсі для мяне абсалютна. Але было цікава Не. пабачыць, што яны там робяць. Ось. А што яны робяць? Папім водичку. Ай, херню всё. Ось беларусы Юзіка стварылі. Нейрасетка беларуская, якая можа запусцілі ўжо у Телеграм, ну, у выглядзе тэлеграм-боту, і там можна паразмаўляць з Юзікам. Ён табе будзе адказваць па-беларуску. Ну, тыпу, і не толькі насамрэч, там размову ён яшчэ можа, напэўна, А гэта прасоўку для даных. вельмі самотных беларусаў. Ну, гэта робіцца для таго, каб у сусвеце Што? ШІ беларускай мовы было больш. А калі вы хочаце, каб беларускай мовы было больш не толькі ад ШІ, то раю вам зайсці на скрынку, занесці крыху грошыкаў і паглядзець дубляж ачмурэнны ад майго роднага гуку Марці Непаўторнага, Марці Супрым у арыгінале. Вось ён зараз выйшаў у Якая нечаканая націвачка. У ранні. Так, это все я чакаў, это все было подводочка. Вось выйшаў у ранні доступ, можна паглядзець на скрынцы, можна паглядзець на Кінакіпе. Ну, там, по-моему, таксама патрабуецца подпіска. Вось, карцей, зараз фільм у вольным ой, тьфу, у закрытым доступе, але можете занесці майму роднаму гуку крышачку копеечак. Вось, і паглядзець, і там дубляж з прафесійнымі акторамі, калі што. Все зараз пайшлі. Вырубайте нахер подкаст, идите на скрынку. Несіце грошы. Далей цікава не будзе. Донатируйте баблос. Ну вось, карацей, про Юзіка была такая навіна. Я Юзіка, памятаю, тэставаў, ну, але вельмі, вельмі мала, калі ён яшчэ толькі нараджаўся. Адной з практычных мэтаў развіцця гэтага праекта гэта калонка на, ну, тыпу а-ля Яндекс Аліса, толькі по-беларуску. Ну, як бы трэба ці не трэба, я мяркую, што трэба. Конечно, трэба. Я б вось, як бы она не працавала, калі атрымаецца так, што яны выйдуць і пачнуць прадавацца, то Я набуду. Набуду, колькі б Я яна таксама не набуду, каштавала. То бок калі І як бы больш-менш- яна не працавала, тыпу, я яе, тыпу, у выглядзе таймера буду выкарыстоўваць. Не, ну файна рэч. Я вось таксама так што падтрымліваем беларускае не толькі лайкам, бо лайкі, калі шчыра, не вельмі дапамагаюць, а вось і з правай і левай. Давайте про Google. Google канчаткова прайгралі антыманапольную справу ў Еўразвязе, і яны павінны заплаціць Еўразвязу 4,1 мільярда еўра. Уся справа заключаецца ў тым, што ў іх было дамінуючае становішча на рынке пошуку, на рынке Хрома, і гэта ўсё яшчэ адносіцца да андроіда, дзе яны вось умацавалі намертва свае сервісы. І, ну, тыпу, Android без Google сервісаў на дадзены момант як бы і працуе неяк, ну, не вельмі так, як хацелася б. Калі вы там карыстаецеся якім-небудзь Huawei, то, магчыма, вы крыху пакутуеце наконт гэтага. Вось яны яшчэ прасралі гэтую справу ў 2022 годзе, калі ім прысудзілі амаль 4 і там 425 мільярдаў еўра, але пасля гэтага яны яшчэ судзіліся, і ў выніку яны вось канчаткова зараз прасралі. Да, Вадзім? Гэта будзе на Series S. Что? А, гэта будзе на Series S? Так. Ну, ўсё роўна набываць не буду. Ось что з Гуглом, то мне здаецца, что яны вось усе гэтыя грошы, усе вось 4,2 мільярды еўра, яны як манапалісты заклалі сабе просто ў бюджэты, такія: «Ну, трэба будзе заплаціць штраф праз 10 год». То бок яны ж плацяць за тое дзесяцігоддзе, якое яшчэ было. Колькі Google зарабляе на дзень? 2 Ну, мільярды? Ну, так гэта А траціць колькі, а? Ну да, давайте глядзець шчыра: для Гугла 4,2 мільярды гэта не такія вялікія грошы. Яны, мне здаецца, іх адслюмачыць і нават не заўважыць. Вось. Лёша, у мяне пытанне. Вось антыманапольная справа і всё такое, а хіба у Apple не манаполія на Apple? А? То такая ж сама. Манаполія на Apple. І Apple так же сама апіздзюлілі праз гэта яшчэ 1,5 гады таму Я хочу сказаць, что апіздзюлю Epic Games. Ну, так, дарэчы. Так, я вспомню. А колькі там было, колькі яны заплацілі? Ну, там Ці яны там у Вась, выніку вась, вась, справа было. не ў грашах, там у выніку А, яны ім дабіліся таго, дазволілі што крамы альтэрнатыўны маркетплейс, і яны зараз яшчэ дазволілі альтэрнатыўныя метады расплаты. Але ў выніку там атрымліваецца так, что твой альтэрнатыўны метад таго, як ты павінен плаціць, ён усё роўна працуе праз Apple Pay, і ў выніку ўсё роўна праз Apple Pay платёжка ідзе, а вось в Apple Pay просто выступае вось такой праслойкай паміж вось альтэрнатыўным метадам і банкінгам, он усё роўна праз яе праходзіць, і ў выніку Apple усё роўна атрымлівае камісію, так же сама, як і Google атрымлівае камісію з Google Pay. Google Pay, так. Яшчэ з'явілася навіна, і у нас у шоу-нотах няма. Google зараз хутчэй за ўсё будзе змяняць сваю палітыку канфідэнцыяльнасці у Google Pay, і праз гэта частка некаторых аплікацый, якія у Google Play ёсць зараз, яны будуць недасяжныя. Магчыма, з наступнага году зменіцца і, короче, яны не будуць дазваляць збіраць некаторую колькасць дадзеных. Калі гэтыя аплікацыі будуць збіраць вось гэтыя карыстальніцкія дадзеныя, то яны будуць заблакаваныя, і гэта сведчыць аб тым, што апіздзюляць хутчэй за ўсё розныя УКантакце, Mail.ru Group і вось усе гэтыя аплікацыі. Абсалютна да аднаго месца. Ну. Можна выйсці, выходзь. У 25 годзе Google зарабілі 400 мільярдаў. Ну, бачыш. Ну. Тыпу, А адсотка. Усе іх выдаткі — гэта 273 мільярда. Я кажу, што сказаць. Яны, у іх просто у бюджэце былі закладзеныя гэтыя грошы, і ўсё. Магчыма. Яны пасудзіліся над тым, каб, можа, паспрабаваць скараціць гэты штраф, але, ну, не скарацілі і не скарацілі, яны яго просто заплацяць. Гэта, памятаеце, тое ж самае справа была Samsung, яны судзіліся з Apple наконт таго, што Samsung у іх нейкія патэнты вараваў. І ў выніку іх прымусілі, ну, тыпу, гэта быў там умоўны 2012 ці які год, іх прымусілі заплаціць 2 мільярды. То гэта вось тое ж самае было. Ці змяніўся неяк статус-кво? Не, яны просто заплацілі гэтыя грошы і працягнулі жыць, як і жылі. Ну бля, так бы ты уяві, калі б яны не прайгралі, то яшчэ б 4 мільярды гэтаму Пічай, ці як яго завуць, глава Гугла. Сундар Глава Пічай. Гугла, так. Ну, так бы яму ў кішэньку упала. Прыемна, прыемна. Мне здаецца, яго столькі грошай, што яму Бля, 4 мільярда ў кішэні, пиздец. А, стой, Сундар Пічай — гэта глава Microsoft. Гугла. А Google, бляха, я не памятаю, хто. Мне кажется, Гугла, не? Не, это Microsoft. Ну ладно ўжо. Ну, тыпу, усе ўсё зразумелі. Вось. Главой На Google, генеральным дырэктарам з'яўляецца Сундар Пічай. Да, бляха. А хто І ён узначальвае Microsoft? Google з 2015 года. А хто узначальвае Microsoft? Я уже забыл. Билл Гейтс. Мне ўсё. Вожык жыве ў 2003. Так. Тады яшчэ долар быў Сацья Надэла. маленькі у Беларусі, отакі. Сацья Надэла. Сацья Надэла, так. А што іх вот пераблытаць? Індусы гэтыя, блядь. Якая вам розніца, вот скажите, якая вам розніца, что вам дае? Та не. Ну что вам гэтае смецце ў вашых светлых галовах? Для агульнай адукацыі. Ай, окей, добра. Что, давайте да Эпла. У нас Твой наступная любимый яшчэ блок, Лёша. Уже наадварот, мой вось у гэтым плане. Короче, Apple павялічыла заказы на складны iPhone да 10 мільёнаў прылад. Кампанія рыхтуецца да самага маштабнага запуску за апошнія гады. Даволі даўно вядома, што Apple робіць свой складны смартфон. Там iPhone Fold, iPhone Ultra. Невядома, Альфон. як он будзе назвацца. Галоўнае, што ён будзе раскладвацца як кніжка, то бок вось так. Калі вы глядзіце відэаверсію, то бок вы прыблізна разумееце. Ёсць тэлефоны, якія раскладваюцца як звычайная раскладушка, калі вы памятаеце, там Motorola Razr V3. Вось. Apple вельмі моцна ў сябе верыць. Яны, па-першае, не будзе выходзіць новы iPhone у гэтым годзе, таму што гэта вельмі дорага. Змест яго будзе выходзіць толькі iPhone Fold. Хутчэй за ўсё, гэта не Як сумна. інфармацыя. Як сумна. Я не ведаю, я ўсё яшчэ карыстаюся iPhone 14, спадзяюся, ён у мяне яшчэ пару годзікаў пражыве. Вось. У другой палове плануе вырабіць каля Apple плануе вырабіць каля 80 мільёнаў новых айфонаў. Галоўны акцэнт будзе зроблены на iPhone 18, 18 Pro. Вось. У першай палове 2027 года звычайна iPhone 18, ну, хутчэй за ўсё, выпушчаны не будзе. Крыніцы также азначаюць, што Apple, верагодна, вырашыла адну з самых галоўных тэхнічных праблем складнога iPhone, гэта канструкцыю шарніра і надзейнасць механізму складання. То бок па чутках, якія ёсць, гэта будзе першы телефон складны, у якога не будзе вось гэтай дэбільнай складкі паміж двумя экранамі. Ой, бля, паглядзіш, выходзіць гэты iPhone, праходзіць месяц, людзі пачынаюць ныць аб тым, што гэты вось складку вось пасярэдзіне гэта і бачна. Полюбасу. Ну. Я... Так было і з Самсунгам, і колькі прайшло, каб яны гэта выправілі? І на першых Ніколькі яны гэта не выправілі. Не, мне падаецца, ўжо з гэтым лепш сітуацыя. Нет, усё бачна. Яе ўсё яшчэ бачна, ўсё Яе яшчэ можна бачна. было пальцам нават. Я мацаў Samsung Fold 2, напэўна, не першы, другі, і там прям вось ты ну просто ты, у тебя так ідзе так ровно ровно, потом так пуп, буп, такая ложбинка. Я такі: «О, гэта Ты ж не просто цісні у экран. так». Галоўны Я такі: цыміс- «Гэта ж так класна». Галоўны цыміс гэтай навіны, ён вось у чым. Яны збіраюцца выпусціць 10 мільёнаў складных смартфонаў по 2500 еўра за кожны. 2500 еўра Яны за складны настолькі iPhone. вераць. Бля, табе нагадаць кошт іх VR-гарнітуры? Ну ты што, яна вельмі шмат грошай Apple прынесла. Так а ты думаешь, гэты iPhone вельмі шмат грошай прынясе? Не, Яны добра, 10 ён мільёнаў прынясе, прылад. блядь. Яны 10 мільёнаў прылад збіраюцца выпускаць. Так яны і прададуць іх, паглядзіш, я ўпэўнены. Так, то так же сама казалі пра іх гэты тонкі iPhone, але ў выніку яго знялі Які? з вытворчасці тыпу праз 4 месяцы. Тонкі iPhone. Таму, канешне, гэта Тумач. вельмі аптымістычна. Я таксама думаю, няўжо ён будзе настолькі рэвалюцыйным? Просто Та не праблема будзе ў тым, ніякай там рэвалюцыі. Я не ведаю, мабыць, сярод нашых слухачэй ёсць тыя, у каго ёсць складныя тэлефоны, але вось по майму вопыту карыстання, бацька. ён невялічкі, гэты вопыт, але ён ёсць, ён бессэнсоўны просто, гэты iPhone. Навошта вам заўжды тыпу аграменны гэты экран? Вам не хапае звычайнага телефона? Бля, дядька, ты так кажаш, быццам бы Samsung гэты фліп не прадаецца. Ён вельмі добра прадаецца зараз. Я ведаю, што ён вельмі добра Ну, а прадаецца, будзе тое але ж самае. Ты уяві, вось сустракаюцца два сябра, у аднаго айфона, у другога гэты Z фліп, хуіп. Вось. Ён такі: «Вось глядзі, як я магу». Ён такі: А мой iPhone так не можа». А потом бац, і выходзіць айфон, які таксама так можа. Яны сустракаюцца і ў сраку ебуцца. Я хочу нагадаць, что Я чакаў гэтага, я ведаў, што это будзе. Я хочу нагадаць, что iPhone 6 таксама вельмі добра і выдатна складваўся, калі крыху прылажыць моцы да яго. Ну, не ведаю, як iPhone, але на мінулым стрыме я свой Asus расклаў. Ну так. Было, Была было. распаковка Asus. Не, мне здаецца, 10 лямаў, ну я не ведаю, ну як бы у іх асноўны рынок збыта гэта што? Кітай і ЗША. Еўропа, ну так. Еўропа таксама, гэта Ужо? другі па буйнасці па Дубайскія прыбытковасці эскортніцы рынок. яшчэ. Я думаў. Навошта дубайскай эскортніцы раскладны iPhone? Что Бо гэта iPhone, і ён новы, блядь. Бо ні ў каго яго няма. Ладно, окей, магчыма, я нешта не разумею, але для мяне use case, ну, вельмі сумнеўны пакуль. Ну, ты ідзеш такі, оп, пагаварыў, Ай, ну, потым дзядзька. расклаў, у цябе планшет, і ты можаш на планшеце глядзець Што? штосьці. Что? Карту. Что табе трэба? Глядзі. Глядзі. Ён раскрываецца, і ў выглядзе раскрытай кніжкі ён квадратны. Скрывушка. Ён Ну, так. не ну, тыпу, ён не прамавугольны. Ты не можаш на ім глядзець шырокафарматныя фільмы, напрыклад, таму што у цябе і зверху, і знізу будзе чорная палоска, як Але у ты уяві, кінатэатры. ты вось так вось яго прыкладаеш, у цябе гэтыя две палоскі, ты быццам быў у кінатэатры. І вось так вот сядзіш вось так вось. Так. Клас. За 2500 еўра. Да. Две Ну, з паловай. слухай, адзінае, што я бачу, можна запусціць аплікацыю Books і вось, ведаеш, крыху яго скласці, каб як кніга. Нормально. Ну, Дзве з коміксы паловай. яшчэ на ім можна пачытаць, але ўсё роўна там, тыпу, не такая. Карацей, Я не ведаю. Наша экспертнае меркаванне якое? Давайте падымем руки. Абое рабое, блядь, Ціха, вось ціха, якое. ціха, дай скончу. Давайте падымем руки, той, хто думае, што яны не прададуць 10 мільёнаў раскладных. Аднагалосна. Слухачы, вы бачылі, вы чулі? Но мы ўсе паднялі. Ну, слухай, гэта будзе ўсяго на, ці гэта, а, блядь, гэта не складны. Можна купіць Samsung Flip за 900 евро. Ну. Бля, я дзівуюсь кошту телефонаў 900 евро, я такі: так мало. Мало. Мне падаецца, мне трэба спердаляць з Еўропы, бо нешта я зажраўся, блядь. Трэба пераязджаць у Турцыю. Ну. Таиланд. Мало 900 евро за мабілу, бля. Памятаеце, былі часы, калі у нас толькі вось андроиды з'яўляліся, і все такія: 300 баксаў за андроид, ты что, дурак? Это ён не ZTE, можа столькі. Ну, за Xiaomi ты там аддаў три что? Так, Бля, у мяне ніколі не было Xiaomi. Ну, я кажу, што раней 300 баксаў — гэта ачмурэць якія грошы за мабілу. 500, 500, ты шо, дурак? Ты мог сабе iPhone Памятаеце? купіць. Першыя флагманы Самсунга, якія каштавалі як iPhone, і усе казалі: навошта табе набываць за такія грошы Android? Так і было. Мы ў гэтым раслі, дзеці, хто будзе слухаць гэты падкаст, так і было. Це па аналітыкі сярэдні ўзрост чалавека, які слухае наш падкаст, 31 год. А Калі потым нас слухаюць гэты тыя, хто раскопвае розную рэч, то, ну, мы все праебалі, прабачце. А потым Гэта з-за нас вы зноў палкамі дзярэцесь. Ну, мы стараліся гэта ўсё спыніць. Это все ёбаные айфоны складныя. Ён падарваў Крокодила, сусветную крокодила. эканоміку. А потым штосьці здарылася, мы такія: о, 800 баксаў. Пф, нормально, тыпу, нормально. Короче, паглядзім. Магчыма, ведаеш, у іх вось ёсць зараз iPhone 18e умоўна там ці 17e, які крыху больш танны. Вось будзе які-небудзь iPhone Fold e, у якога там будзе одна камера, крыху меней батарэйка, горш экран, вось, больш бачная складка у яго будзе, ён будзе ламацца праз 1000 складанняў. Вось, Яго але купяць. будзе каштаваць 900 еўра. Так. Яго купяць 100%. Я нешта тут гэта, ну, крышачку, ты ведаеш, сколькі фолд каштуе? Ну, таксама дохера каштуе, 1500, Две по-моему, штуки? Так? Две. Две штуки. А У вы іх тут есть на просто- святы Apple штосьці кажаце. Гэта ніяк не мяняе справу, хулі так дахера, кому яно трэба? А, ну тут розныя кошты на іх, так, тут ёсць і за Прабачце, 600. я хочу крыху нагадаць, было Ёсць за три штуки, калі 2000 што. за Android. Но Три штуки Samsung Galaxy Fold 5G. Там на тэрабайт, напэўна, да, столькі каштуе. А Да, там уся памяць, якая ёсць, ось за яго походу гэты крызіс пачаўся, блядь. Так. А за 3 з 3G і растэрміноўка ад Велкома колькі каштуе? Да, А, рэчы, Бля, вы 100%. бачылі, я скидываў у пятым элеменце, колькі каштуе гэта? Не. Да хера. Турэцкая версія GTA, турэцкая цифравая лічбавая версія GTA у «Пятым элеменце» каштуе на 200 рублёў даражэй, чым у афіцыйнай краме, ну, тыпу, там у стиме, блядь, у Xbox ці у PlayStation. Гэта падатак на багацце, ты нічога не разумееш. На 200 рублёў. На шляхетнасць, калі ты можаш у Беларусі. З турэцкага аккаунту. Ну, страшно, страшно. А ведаеце, што яшчэ страшней? Яшчэ страшней абсесія ў агучцы ад кавярні, якую яны выпусцілі зусім нядаўна у вольны доступ, можна таксама Бля! паглядзець Бля, як ты укидываешь гэта майстарскі, я не маху. Можна таксама зайсці на Кінакіпу ці скрынка, фільм называется «Абсесія», паглядзіце, шыкарнейшая двухгалоўска. Я дадумаўся глядзець я думаю, я, карацей, я трылеры, жахлівікі перастаў успрымаць пасля таго, як пачаў плаціць з уласнай кішэні за Падаткі. кватэру. Так, ну, падаткі за мяне працадаўца плаціць. Я такі: мне уже нічога не страшно, уже пофігу. Але гэты фільм, ён настолькі цісне на ну вось. Ён больш не страшны, а незручны. Там няма боді-хоррору, ну, там ёсць крыху крывякі, але, ну, гэта не жахлівік, ён больш цісне псіхалагічна, бо ачмурэнна паказалі, наколькі вось гэта вось как это Ну, вось уявіце, што вы хлопчык 13 гадоў, вам спадабалася дзяўчынка, і гэты фільм ад яе твару адбываецца. Бо мне падаецца, хлопчыкі ў 14 год, калі закахаюцца, яны так сябе і ведуць. Ну, там, ну, так, штосьці кшталту такого есть. Там гучыць вось это вось: «Ты ўсё, што мне трэба». Такое вось усё. Так. Яшчэ і чайка праляцела. У мяне што да халеры, яны реально летаюць і крычаць. Вось. А, бля, ты ж там недзе у вадзе. У вадзе. І гэта настолькі гіпертрафіравана і, як вам сказаць, карацей, паглядзіце. Нават калі вам хтосьці скажа, што это все фігня, гэта фільм, ён не чапляе, ля-ля-ля, паглядзіце, блин, дайце 30 хвілін, вось як я даю гулям 40 хвілін. Вось калі за 40 хвілін не чапане нічога, ён крыху зацягнуты, там ёсць месцы, якія можна, ну, але я дадумаўся глядзець у навушніках у цемры адзін. Мне, скажу шчыра, мне было, ну, так жуткаваценька крыху так. Такі: так, як жонка мяне бачыць, паглядзім. Ну, там, можа быть, я у свае 17, не знаю, крыху пазнаў себе. Так. Ну, там усе это похва, пакуты пачынаюцца, і вось да чаго Бля, яны ну, як могуць ты гэта ўставіў, я просто вау. Ну, трэба было. Все, идем далей. Про аптымізацыю ў Xbox. У меня на працы адбылася аптымізацыя ў стылі Xbox 2 гады таму. Гэта вылілася ў скарачэнні 30% сотруднікаў, супрацоўнікаў. Вось таксама дзеля нашай светлай будучыні, і літаральна на днях таксама нешта там адбывалася. Разумею. Microsoft рыхтуе маштабную рэструктурызацыю Xbox. Ну, рэструктурызацыю, аптымізацыю, гэта мы ўсё ведаем. Пад пагрозай закрыцця як мінімум Эскалацыю. Так, 5 студый, якія распрацоўвалі гульні. Гэта у нас хто, зараз знайду? Ninja Theory, Аркейны. Undead Labs, Ninja Theory у нас распрацоўвалі Hellblade, Undead Labs у нас State of Decay, Double Fine, якая распрацоўвала Psychonauts, я не ведаю, што гэта такое, і Compulsion Games. Яны, Бля, гэта оказывается, вельмі алдовая гульня. Яны, оказывается, усе працавалі под дахам Microsoft, чаго я не ведаў, але ладно, окей. Што будзе з імі? Я думаю, што з імі будзе нічога добрага, кагосьці абассуд і выставіць на мароз, кагосьці перавядуць, напэўна, у іншы аддзел, каб яны рабілі штосьці іншае, штосьці новае. Чым гэта тлумачыцца? Рэструктурызацыя, перазагрузка бізнесу, і гэта можа закрануць, на жаль, амаль 1000 супрацоўнікаў паводле грубых падлікаў. Цікава, колькі яны ўвогуле за апошнія гады зволілі, таму што ў нас былі навіны, што звальнялі і 3500, і 7000, і 2000, і 1500. Мне здаецца, у Microsoft Там хутка людзей не застанецца. Ну так, яны просто гэта гульнявыя свой падпаддзел пасля выпуску. Яны выпусцяць новы Xbox, хутчэй за ўсё, он будзе каштаваць, ён павінен быў каштаваць 1000 еўра тады, калі яшчэ не пачаўся крыза памяці. Вось, і яны хутчэй за ўсё яго выпусцяць, ён будзе каштаваць умоўна 2000 еўра, ён праваліцца нахер, і яны просто ці закроюць Xbox, ці просто прададуць Xbox. Мне больш цікава, колькі так яны ж хочуць Xbox асобна зрабіць. Ну, там таксама у іх даволі такая дзіўная сістэма. Яны не, вось, некаторыя студыі, вось, напрыклад, сярод чутак, што павінны вы закрыць студыі, абмяркоўвалася тое, што павінны былі закрыць Obsidian Entertainment, але Джейсон Шрайер напісаў, што Obsidian Entertainment не закроюць. І першапачаткова пісалі, што Obsidian не закрыюць праз тое, што яны распрацоўваюць новы Fallout, але Джейсон Шрайер аправерг і гэта, што яны распрацоўваюць новы Fallout. Вось, вось агулам незразумела, у якім стадзе знаходзіцца Obsidian, Таму што зараз яшчэ ідуць і скарачэнні у тых студыях, якія яны набывалі за шмат мільярдаў грошай, то бок гэта Bethesda, вось увесь вось гэты Бля, гэта ўвогуле самая бескарысная студыя на дадзены момант, якая ў іх ёсць. Так, ну, добра, не самая, бо, ну, тыпу, тыя ж самыя гэтыя Double Fine. Карысна гэта Double Fine на дадзены момант. Так, Double Fine, тыпу, трымаць цэлую студыю распрацоўшчыкаў, якія калісьці там зрабілі нейкую добрую гульню, 20 а зараз просто людзі сядзяць на заробку і, ну, тыпу, я не чуў, каб яны новых нешта псіханаўтаў. А? Распрацоўваць новых псіханаўтаў. Яны хіба распрацоўвалі іх? Распрацоўваюць. Ну, зноў такі, верыць і неяк спадзявацца на тое, што ў Xbox нешта будзе добра, гэта вар'яцтва. У Xbox ўсё пайшло з моманту, калі яны вырашылі, што TV ў TV, прыстаўцы TV. гэта вельмі добра. Так. Ось з таго моманту і ўсё і пачалося. Мне здаецца, нават не з TV пачалося, а пачалося з таго, што яны пачалі скотчам Kinect прыматаваць да скрынак з Xboxом. Вось тады ўжо пачалася нейкая хуйня, і тады ўжо трэба было думаць пра то, А, што ну не, дзядзька, слухай, калі ты скотчам да скрынкі прыматваеш нешта, чым можна не карыстацца, што ніяк не паўплывае на твой геймплей, тыпу, табе пасраць. А калі у цябе гульнявую кансоль прэзентуюць як нейкую прыстаўку ад Белтелекома, ну ты такі Хочу нагадаць, бля. што ты сам казаў, што ты зараз так Xbox выкарыстоўваеш. Ты праз Для гэта YouTube, глядзіш так. фільмы. TV, Не. TV, Вадим. Я не спрачаю, што я так выкарыстоўваю, але на той момант, калі ўсе чакалі нейкага прарыву у гульнявай, вось, менавіта падраздзеле Xbox, калі ўсе чакалі гульні, яны выйшлі на прэзентацыю такі, тыпу, тэлебачанне, наша будучыня. Такі, Яе няма. Трымаю ў курсе. Будучыня. Так. А яшчэ няма трэцяй часткі Валдара. Всё добра. Ой. Яна ёсць, і вось літаральна сёння запосцілі гэты урывак, я вам могу даць яго паслухаць. Так, так, конечно. Мне больш за ўсё Распавядай. спадабалася тое, што людзі пішуць, што маглі б ужо выкласці другую частку Уладара пярсцёнкаў. Яна выкладзена, просто трэба было грошы за не заесці, занесці, і ўсё. Маглі Я б даўным-давно Слухай, маглі б я закрыць свае нешта павінны хлебальничкі і пиздеть у Я інтэрнэце, зайшоў у інтэрнэт, Стаяць. я хачу убіць адразу ў інтэрнэце і глядзець. Мне не трэба нікуды заносіць грошы. Пасмакчы хуйца. Давай. Вы ведаеце, колькі Ой. колькі працы укладзена ў дубляж гэтых фільмаў, колькі чалавека гадзін? А гэта пірацкі фільм. Бля, я ж Хуяцкі, блядь, это прафесійная агучка, блядь. Якая, ай, беларуская мова, каму яна патрэбна? Прафесійная, Я распавядай мне тут. Успомніў все гэтыя, то, что ты дасылаў в стрымы за ватафака Беларусь, калі ён, тыпу, трэба, каб беларуская мова не ў вёсках была. Так, я зараз Так, ідзіце, знайду. подпишитесь на WTFаку. Так, ён файны. Ўсё, што ведаю пра WTFаку, я ведаю ад Вадзіма. Ведаю супраць сваёй волі. А, Вось ну, так, я згодны. Так, ад Вадзіма, то, што ён любіць дасылаць усялякія там урывачкі. І я на яго падпісаны ў тиктоку, ён даволі часта стрыміць, і калі я запускаю себе тикток Ну, кожны дзень стрыміць. Да? Ну я же я тикток раз у тыдзень у сябе открываю. Мне спадабалася, як гэтыя двое такія: «Мы ў тыктоку не сидзім», і перыядычна адзін прыходзіць на стрым WTFакі, а другі мне тыктокі кідае, і я такі: «Блядь». Так я ж табе кажу, вось я открываю тикток Раз на і тыдзень. А што мне рабіць, калі мне сябры дасылаюць спасылку на тикток? Мне ігнараваць ці што? Так. Такі, ну, блин, Паглядзець мои 900 тыктокаў, якія я табе скіну да гэтага, і адказаць на кожны. А можна такую інсте зраблю? Мне больш падабаецца ў інсте. Ой, а у меня такая файная лента рэкамендацый у інсте стала, я столькі Бля, з як Вадзімам ты мяне пісаў. заебаў со сваёй лентай, бля, адні ваніты, нехта ванітуе, нехта абсіраецца, і ён мне гэта ўвесь час скидывае, бля, я ненавіджу гэта. Дасылай мне. Это фу, бля. Я недавно бачыў, як чувакі ели сюрстрёмінг, яны рыгалі, карацей, але ўсё адно спрабавалі Вось ён мне яго такое есці. скидывае ўвесь час. Я такі: Увесь. «Блин, гэта наколькі вам падабаецца рыгаць, каб вы просто». Я вельмі не люблю гэты працэс. Тыпу, ну не, ну тыпу, ну не. А мне чамусьці з гэтых відэа так вось смешна, я не могу, мне так Ну, разъебывае гэта кожны раз. можа Это пиздец. Так, тихо, слухаем. Смялей дзеля сяброў. Вау, гучна. Устроим! Дзеды ў фронт, лучнікі ў тыл! Нагадвае беларускую армію. Елме! Гляди своє улетели славы! Есть! Гаврин, ты за хоругвой короля уце! Аж мураши побегли. Мы за отрядом направо, калі ведем стену! Наперад и не бойтесь, северы! У бой! Повстаньте, вершники Телдена! Трещите копии! Щиты! Хремите! Гэта фінальная бойка з трэцяй часткі, так? Так, то трэця частка. Дзякую за спойлеры, блядь. Праз 25 гадоў. Вадзім, я тебе зараз заб'ю, яны напрыканцы зніштожыць кольцо. Анальная. Блядь, я б такое паглядзеў. Ты ў такім жывеш, дядька. На гэтай пазітыўнай ноце. Так, мы хутчэй Бля, за у ўсё меня скончым. Это я недавно нешта з сябрам мы спрачаліся. Ён мне прымушаў паглядзець Джоджо, а я яго прымушаў паглядзець нешта, серыял гэты пра палякаў, як ён называется? 1670? 18. А, Что? 1670. Так, я кажу: «Вось, паглядзі на беларускай мове». А ён такі: «Я лепш на польскай пагляжу». І думаю, блядь. Калі ты гэта глядзіш, люблю цябе. Вось так. Ёсць багата людзей, якія любяць глядзець у арыгінале ці з субтитрамі. Я іх не асуджаю. Іх можна А зразумець. я суджаю. Ну, я Несіце грошы беларускім агучкерам. Не, ну Так вы, это бесплатно, блядь, вы можно занясіце паглядзець. грошы і ідзіце глядзець у арыгінале. Это ж, ну, само собой разумеется. Добра. Добра, давайте сканчваць. Дзякуй за тое, што паслухалі. Напишите «дзякуй за мову», можете не пісаць. Пішыце Дазваляем. больш каментароў, блядь. Вадзім просто сядзіць і лімоніць на гэтыя каментары. О, обожаю каментары, чым больш літарак. Вялікія літары, больш вялікіх літар. Усе вялікія літары мне на твар. Всё. Боже, это Давайте всё. скончым гэта. Дзякуй, што вы слухалі нас. Так, мы скончым гэта.